Беларусі пачаліся ядзерныя вучэнні. Што мы павінныя пра гэта разумець? Вучэнні, канешне, сумесныя з Расіяй, тычацца дастаўкі боепрыпасаў і пуск гэтых боепрыпасаў, я так разумею, з перасоўных пускавых установак з нечаканых раёнаў. Ну, пакуль што это все там псіхалагічная аперацыя, што заўгодна, ціск, там запалохванне. Але ж не дай бог, калі сітуацыя выйдзе з-пад кантроля, а з такімі дыктатарамі, як Пуцін, заціснуты ў кут, можа быць все што заўгодна. У вайну ва ўкраіне поўнамаштабную таксама ніхто не верыў. І удар па Беларусі, каб не пачалося буйной ядзернай вайны, удар папераджальны. Няма ў дактрыне НАТО, краін НАТО папераджальных удараў, але хто ведае, альбо першы удар у адказ па Беларусі. Мы маем толькі адзін прэцэдэнт ядзерных бамбёжак па Японіі ў 45-м годзе. Вось падлічвайце. На Хірасіму скінулі бомбу Little Boy, максімум 18 кілатон магутнасць яе была. На Нагасакі другую бомбу, максімум 21 кілатона. Адразу ж загінулі дзесяткі тысячаў людзей, а цягам 5 год з-за адкладзеных наступстваў 200 тысяч людзей. Самая слабая субстратэгічная ракета французская, боегалоўка, яна 100 кілатон. Вось можаце падлічыць, якія патэнцыйна могуць быць страты. Меркаванне, што наяўнасць у Беларусі ядзернай зброі – гэта абарона Беларусі, а ў першую чаргу дыктатарскага рэжыма, памылковая. Якраз такі наяўнасць ядзернай зброі ў Беларусі, расейскай, канешне, гэта фактар рызыкі каласальны. Это просто Беларусь падстаўляюць пад знішчэнне. Малітва амерыканскага пастара, каб Гасподзь паўплываў на гэтых дыктатараў, мае месца быць. І я думаю, што сітуацыя такая, што варта маліцца. Дажыліся.